Проблемы з мабільнай сувяззю ў гомельскай вобласці, пагроза хімічнай катастрофы ў Віцебску, сірэны на Берасцейшыне, падрабязнасці пра будаўніцтва 4-й лініі метро ў Менску і напад на плаўчыху Александру Герасіменю. З вас падабайкі і каментары, а мы пачынаем праграму «Белсат онлайн». Сёння раніцу 8 адзінак спецтэхнікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў былі тэрмінова скіраваныя да 9павярховага інтэрнату на вуліцы Ульянаўскай у Бабруйску. Прычыну выкліку сталася задымленне на 5-м паверсе. Як высветлілася, жыхар аднаго з пакояў прачнуўся ад гучнага выбуху і пабачыў, што гарыць халадзільнік. Гаспадар не разгубіўся, імгненна абястолчыў прыбор і самастойна заліў агонь вадой яшчэ да прыезду ратавальнікаў. Дзякуючы гэтым упэўненым дзеянням вялікага пажару ўдалося пазбегнуць. Пацярпелых няма, эвакуацыя суседзяў не спатрэбілася. А напярэдадні ўвечары 9 адзінак спецтэхнікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў, уключаючы службу хімічнай і радыяцыйнай абароны, былі тэрмінова скіраваныя на адно з прадпрыемстваў Віцебску на вуліцы Ільінскага. Прычыну выкліку таксама паслужыў гучны выбух. Высветлілася, што ў 20-тоннай цыстэрне з аксідам вугляроду ўтварыўся залішні ціск, пра што экстрана спрацаваў аварыйны клапан. На момант інцыдэнту ў рэзервуары месцілася 5 тоннаў небяспечнага рэчыва. Спецыялісты МНС аператыўна правялі замеры. Перавышэнне гранічна дапушчальнай канцэнтрацыі шкодных рэчываў у паветры не зафіксавана. Пацярпелых няма, тэхналагічны працэс заводу не парушаны. Буйное тэлефоннае махлярства раскрыта ў сталіцы. Мянчанка страціла больш за 165 тысяч рублёў. У эквіваленце схема пачалася з банальнага тэлефанавання нібыта дамафоннай службы, а скончылася запалохваннем ад імя ілжэработнікаў КДК. Аферысты пераканалі 48-гадовую жанчыну, што ад ейнага імя фінансуецца экстрэмізм і вымусілі яе ўзяць пазыкі пад залог уласнай кватэры, а таксама аформіць 15 сім-картаў. Усе грошы жыхарка сталіцы аддала кур'еру. Аператыўнікі затрымалі пасыльнага 27-гадовага жыхара Калінкавіцкага раёну, які паспеў вывезці гатоўку за мяжу. Заведзеная крымінальная справа. У Польшы на аўтавакзале Варшава-Заходняя здзейснены напад на знакамітую беларускую спартоўку, трохразовую алімпійскую прызёрку і палітуцякачку Александру Герасіменю. Здарэнне адбылося раніцу 10 ліпеня пасярод белага дня і выклікала велізарны рэзананс у беларускай дыяспары. Да спартоўкі, якая прыехала на вакзал па справах, падышоў невядомы мужчына і без аніякіх словаў моцна ударыў кулаком ёй па галаве, пасля чаго спакойна сышоў. Паводле Герасіменя нападнік меў славянскі выгляд і развязную хаду. Ад шоку і болю Александра не адразу зразумела, што здарылася, а шматлікія мінакі на вакзале проста праігнаравалі інцыдэнт. На шчасце, абышлося без пераломаў і крыві, але спартоўка атрымала гуз і моцна спалохалася. Пацярпелая адразу звярнулася ў паліцыю, аднак праваахоўнікі прызналіся, што знайсці злачынцу будзе складана. Больш за тое, праз адсутнасць цяжкіх бачных пашкоджанняў учынак, хутчэй за ўсё, кваліфікуюць як дробнае хуліганства ці парушэнне фізічнай недатыкальнасці. Сама Герасіменя мяркуе, што нападнік мог быць неадэкватным або пад уздзеяннем наркатычных рэчываў. Таму спадзяецца, што яго затрымаюць паводле відэа з камераў, пакуль ён не нашкодзіў камусьці яшчэ. Гэта гісторыя набывае асаблівую ўвагу, бо Александра Герасіменя – адна з галоўных сімвалаў беларускага спартовага пратэсту 2020 года. На радзіме рэжым завочна асудзіў яе на 12 гадоў зняволення і сканфіскаваў усю маёмасць. У Польшы тытулаваная спартоўка знайшла бяспеку і палітычны прытулак, таму беларуская супольнасць чакае ад польскіх уладаў прынцыповага і якаснага расследавання гэтага ганебнага нападу. У Берасцейскай вобласці заўтра, 14 ліпеня, прагучаць сірэны. Міністэрства надзвычайных сітуацыяў рэгіёну папярэджвае аб правядзенні планавага тэхнічнага правярання сістэмы апавяшчэння насельніцтва, што адбудзецца з 12 да 13 гадзінаў. Падчас тэставання будуць уключаныя гукавыя сігналы, а таксама адбудзецца часовы перахоп УКХ і ФМ-радыёвяшчання на ўсёй тэрыторыі вобласці. Ратавальнікі заклікаюць грамадзянаў захоўваць спакой і падкрэсліваюць, правяранне выняткова планавае, ніякіх дзеянняў ад насельніцтва не патрабуецца. У Магілёве 31-гадовы мясцовы жыхар стаўся фігурантам крымінальнай справы пасля амаральных паводзінаў. Мужчына ў стане моцнага алкагольнага ап'янення нешта бурна абмяркоўваў з прыяцелем на прыпынку грамадскага транспарту. У нейкі момант ён рэзка развярнуўся і ударам нагі выбіў шкло на прыпынку. На відэа відаць, што нават таварыш хулігана застаўся ў поўным шоку. Аднак доўга цешыцца сваім майстэрствам дэбашыру не давялося. Яго хутка вызначылі з дапамогай камераў відэаназірання і затрымалі. За знішэнне маёмасці магілёўцу пагражае турэмны тэрмін.
До конца гэтага года ў сталіцы пачнецца рыхтаванне да будаўніцтва 4-й кальцавой лініі метро. Яна расцягнецца на 27 кіламетраў і аб'яднае да 17 станцыяў, 6 з якіх зробяцца перасадачнымі. Першы пускавы участак будзе змяшаць станцыі Максім Богданович, Старавіленскі шлях і Вяснянка. Праекціроўшчыкі адмовяцца ад падземных палацаў на карысць функцыянальнасці і архітэктурнага святла, а інтэр'еры аформяць у тэматыцы вясны і паэзіі. Для складаных працаў пад зямлёй метрабудаўнікі плануюць задзейнічаць новыя гіганцкія шчыты дыяметрам да 13 метраў. Маштабны тэхнічны збой у працы мабільнага аператара А1 у нядзелю вечарам тысячы абанентаў па ўсёй краіне раптоўна засталіся без мабільнага інтэрнэту, галасавой сувязі і нават кабельнага тэлебачання. Галоўным асяродкам камунікацыйнага калапсу стала Гомельская вобласць. Менавіта адтуль паступіла больш за 60% усіх скаргаў. Перабоі таксама адчулі жыхары Менску і Магілёўшчыны. Паводле звестак службы падтрымкі, непаладкі ўзніклі на магістральных трасах перадачы звестак паміж сталіцай і абласнымі цэнтрамі. Пік праблемаў зафіксавалі каля паловы на 9 вечара, а ў такіх гарадах, як Жлобін і Ветка, сеткі зусім не было амаль гадзіну. Спецыялісты аператара ліквідавалі наступствы інцыдэнту і аднавілі штатную працу абсталявання. Сенсацыйнае адкрыццё ў Ружанах. На тэрыторыі палацавага комплексу археолагі раскапалі аўтэнтычныя падмуркі дзвюх вежаў з замка Сапегаў мяжы 16 і 17 стагоддзяў. Навукоўцы даследуюць кутню вежу, а таксама паўднёвую, якую выявілі выпадкова пры расчыстцы. Знаходка дакладна пацвердзіла, што старажытная крэпасць мела 3 абарончыя вежы. Паводле гістарычных інвентароў, у адной з іх размяшаўся асабісты кабінет самога канцлера Льва Сапегі, а ў другой капліца. Да канца года спецыялісты вызначаць канцэпцыю музеіфікацыі і адкрыюць унікальныя падвалы для турыстаў. Чуткам верыць не варта. Сітуацыя на беларускіх аўтазаправачных станцыях застаецца цалкам спакойна. Рэйд журналістаў онлайнера ад Менску да расійскай мяжы паказаў, што паліўнага калапсу ў краіне няма, нягледзячы на ліпеньскае павышэнне цаны літра паліва на капейку. Большасць рэгіянальных АЗС працуюць у штатным рэжыме і стаяць напалову пустыя. Невялікае ажыўленне заўважна толькі на трасе М1 каля самай мяжы. Там кіроўцы часцей заліваюць поўныя бакі і бяруць на запас, таму з паліцаў часова зніклі папулярныя каністры. У канцэрне Белнафтахім падкрэслілі, паліва на станцыях і складах дастаткова. Усе пастаўкі ідуць паводле графіку і ніякіх лімітаў ці абмежаванняў на запраўках няма. Заўтра, 14 ліпеня, у Беларусі захаваецца гарачае надвор'е. Аднак месцамі па краіне пройдуць кароткачасовыя дажджы і прагрымяць навальніцы. Сіноптыкі прагназуюць пераменную воблачнасць. У начныя і ранішнія гадзіны ў асобных раёнах чакаецца слабы туман. Вецер паўночна-заходні пры навальніцах з парывамі да 14 метраў за секунду. Ноччу тэмпература паветра складзе ад 13 да 18 градусаў вышэй за 0, а ў дзень слупкі тэрмометраў падымуцца да плюс 25-30 градусаў. МНС настойліва заклікае да асцярожнасці. У непагадзь па магчымасці заставайцеся ў дома, зачыняйце вокны і адключайце электрапрыборы. Калі навальніца заспела на вуліцы, трымайцеся далей ад высокіх дрэваў і лініяў электраперадач. Аўтамабілі паркуйце ў бяспечных месцах, далей ад рэкламных шытоў. На гэтым я, Руслан Ігнатовіч, развітваюся з вамі. Стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Пабачымся заўтра.